Як гэта вы не разумееце? Ну я ж даволі разборліва сказаў. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Просто я сказаў гэта, набраўшы во у рот вады. Ой, пытаецеся, навошта мне гэта трэба? Бо сёння я ні ў якім разе не магу прагаварыцца. Мне буслік даверыў такую тайну. Ой, такі сакрэт. Ой, ну вось, ледзь не прагаварыўся. Усё, прабачце, але я набіраю ў рот вады і маўчу, маўчу, маўчу. Усім салют. Сябры, як справы? Топа, чым будзем сёння займацца? Румал, што ты сказаў? Нешта я нічога не зразумела. О, не, больш зразумела не стала. Топа, ты прыдумаў нейкую гульню? Дык раскажы правілы, будзем з дзеткамі разам гуляць. Не, Рысячка, ты ж такая разумніца, а звычайных слоў не разумееш. Я сказаў, мне ўсё роўна, чым сёння займацца. Але чаму ты сказаў гэта, вады ў рот набраўшы? Ой, ну таму што я... Я здагадалася, ты трэніруеш вымаўленне. Як гэта? Трэнірую вымаўленне? Ну, ёсць такія практыкаванні спецыяльныя, каб трэніраваць моўны апарат. Што за практыкаванні? Ніколі не чуў. Каб усе гукі вымаўляліся правільна, можна пакласці ў рот розныя цвёрдыя прадметы, напрыклад, арэхі ці цукеркі, і старацца гаварыць разборліва з набітым ротам. І што? Гэта лёгка? Урмаў! О, не, Топачка, гэта складана. Ні ў каго спачатку не атрымліваецца гаварыць зразумела. Рысячка, гэта геніяльна! Так, мне тэрмінова трэба набіць рот цукеркамі. Навошта? Ды яшчэ тэрмінова. У цябе плануецца нейкае важнае выступленне? Ты ж і так, здаецца, усе літары добра вымаўляеш. Вось гэта і дрэнна, што я добра вымаўляю. Бо зараз я прагаваруся, і ўсе даведаюцца пра сакрэт бусліка. А буслік расказаў табе нейкі сакрэт? Як цікава! Ой, ну вось амаль прагаварыўся. Усё, я пабег па цукеркі. Рысячка, я хутка вярнуся, ты пачакай, пачакай. Урмаў, сябры, вы што-небудзь зразумелі? Я, шчыра кажучы, не вельмі. Топа сёння нейкі загадкавы. Прычым тут вада ў роце, цукеркі і сакрэт бусліка. Што, Урмаў? Ой, якая смаката. Ой, што я нарабіў? А што ты нарабіў? Ды я цукеркі з'ем. Яны былі такія смачныя. І неяк самі ў роце растварыліся. Дык цукеркі для таго і існуюць, каб іх з'ядаць. Але зараз мне нічога не перашкаджае прагаварыцца. І тайна бусліка пад вялікай пагрозай. Ой, бедны я няшчасны. Ну што ж мне рабіць? Можа, рот заклеіць? Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Прывітанне, дзядулі, добрадзей. Добры вечар, дзядулічка. Добры. А у вас клей ёсць? Клей зараз пашукаю ў куферку. А што трэба клеіць? Для кніжак патрэбны адзін клей, для цацак іншы. Топа хоча заклеіць сабе рот. А ёлечкі, такога клею ў мяне дакладна няма. А навошта табе трэба гэта рабіць, Топа? Каб не прагаварыцца, бо буслік даверыў мне такую тайну, такі сакрэт, ой! О, вось яно што! Я ўжо і вады ў рот набіраў, і цукеркамі яго набіваў. Нічога не дапамагаю. Всё,
Не могу больше триматься. Зараз все скажу, інакш лопну. Дядулечка, зробіть что-нибудь. Не треба, каб топа лопну. Зараз, Топочка, я тебе допомогу. Есть у меня один рецепт. Так давайте, говорите хуче. А ты хутенько уяви, что зараз тут явится Бусик и расскажет твою самую заповедную тайну. Не треба. Топа, и я ж могу твой секрет деткам рассказать. Не можешь, Рися, ты мне обяцала. Олеж, и ты Буслику обяцал. Все, тады выйстя, нема. А вот и есть, и оно лежит у моим куферку. Цикаво, и что ж это может быть? А вот это... Звычайный телефон? Так. И чем он может мне допомогчи? Урмал, а я зразумела. Топа, зараз же потелефонуй Буслику. Ага. И что ему сказать? Не сказать, а попросить. Попроси у Буслика дозволения рассказать усім его секрет. Гениально! Зараз я гэтак и зраблю. Оп! Алло, Буслик! Слухай, выратуй меня. Можно я расскажу всем твой секрет? Ой, потерпеть больше не могу. Боюсь я лопнуть. Дякую, дякую, Бусличек. Ты соправды зяба. Ну что, Топочка? Дозволю. А? Дозволю. Слухайте все. Завтра, после занятков, Буслик запрошаю усіх сустракать своих свояков буслов. Здорово. Я не попередили Буслика, что я как раз завтра вертаются в свое гнездо. И будут рады бачить нас. А як мы рады? Значит так, мы завтра у день сустракаемся с Бусликом. И он нас поведет до гнезда. А ягоные свояки расскажут нам про Африку, где они провели зиму. Ой, какая приемная новина. Не диво, что Буслик сам хотел ей рассказать. Але он дозволил это сделать мне. Малайчина, и ты, Топочка, и Буслик. Ты тому, что секрет Буслика не рассказал. Бо слово завсёды треба тримать. Ага. А Буслик тому, что дозволю тебе свою тайну рассекретить. Так. А давайте такому чудовному Буслику и усім нашим сябрам-глядачам подарунок зробим. Ага. Уключим цікавий мультик. Ага, задовольненням куферок чаровный зроби нам ласку, перенеси указку. Мультик скончився, тому зараз... Час наводить порядок и рыхтоваться до отпочинку. Чистим зубки, моим тварики и у ложечки глядеть цікавые сны. В очки закрываются, сны казки починаются. Спять машины в гаражи, ты.
замокаля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, в очаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.